мы будем, які у гравані на Тадаміч номер 88. І наша гульня розпочалася. 77 номер. Булойчик буде подавати гэты вуглавы. Мяч у цэнтры штрафной. Першы у нас спроба пробіць. Михаил Козлов. Сказаў ён пра тое, што пакуль што гэтыя нервы не можа пераадолець каманда нервовую гэтую напругу, якая пасля першай лігі, конечно, адчуваецца. Яшчэ адна спроба прабіць. Гэта зноў капітан Луча Козлов. Адзін дотык ён спрабаваў. Адамович пас у штрафную пляцоўку. Вось гэта момант. Бачылі вы, да? Ставится до усяляких фолов Алексей Стацурин. Вандерсон, передача на Михаила Козлова и выратовывая свою команду Шелихов. Попередний у Адамовича, однако так само у Скарбонку Луча можно его занести. Правым флангом имкнуться перейти наперед Луч. Булойчик. І яшчэ адзін момант. Ну вось так, конечно, не такі востры, як папярэдні. Конечно, дзейнічаюць і апорнікі, і абаронцы. І вось толькі такімі можа быць у нас момант зноў. Ствараюць віцебляне дачамі карыстацца. Калі такія моманты ўзнікаюць, вось не выкруціў ён далёкі вугал Кірыл мяч. Дача ўжо Віталя не прайшла. І контрвыпад Віцебска Ледезма правым флангам ідзе. Перадача амаль што прайшла, але амаль што ў нас не лічыцца. Тым не менш, з мячом Навумаў. Спроба прабіць і у бліжні вугал накіроўся мяч, які абвесціць пачатак другога тайма. Роман Грыб разгуляў гэты мяч у першым тайме. І ідзе наперад Булойчик, пас у напрамку до Александра Джигеры. На сваім фланзе ён атрымлівае Шапятоўскі. Перад ім Козлов. Праходзіць праз гонкавую лінію. Удар Козлова. І зноў білі Карамушка. Вандерсон. Правым флангом теперь уже имкнуться пройти перед віцебляне. Пас у штрафную пляцоўку и лік 0-1. На 13-й хвилине гульні Рафаэль Ледезма, ну, конечно, просто расстраляў ён в гэтым моменте Дениса Шелихова. Там ніякіх шансаў, напэўна, у брамніка. 57-я хвилина гульні становится шчаслівай для Рафаэля Ледезма. І Карамушка. Вось зноў гэты закід. Ну, на гэтым разам ужо Вяргейчык гуляе добра. Удар! Это Золатаў. Маў на калі паляцеў мяч у бок. За Шелихова не было. І Александр Джигера. Можа гуляць футболіст і будзе зараз імкнуцца выратаваць сваю каманду. І вось бачым. Мы бачым, што толькі-толькі Дмітрый Каплунов апынуўся на футбольным газоне, і тут жа гэты пенальці, разбег, і Віцебск вядзе з лікам 2-0. Кірыл Вяргейчык падвоюе перавагу сваёй каманды. Ну, конечно, зусім на паверхні, але так пакуль што адчуваецца гэтай заменай Джигера. Вось такі менавіта віцебскага футбола. Вось так распачаў ён разгром, а ў гэтым моменце Шелихов пасля удара Вяргейчыка выратоўвае сваю каманду. Вельмі Навумаў. І вось гэты момант. І не карыстаецца ім. Занадта далёка ад папярэчыны. І контрвыпад Віцебска. Козлов на Адамовича выходзіць з брамы. Шелихов і, конечно, выратоўвае сваю каманду, напэўна, трэцям Івану Біёнчыку. Напэўна, працы у канструктыўнай частцы атак. Удар у бок брамы. І там по пазіцыі Шелихов